Вітаю, паважаныя гледачы! З вами Александр Кнырович і атмасфера. Лукашенко даручыў завесці на кожным прадпрыемстве ідэолага. А вось я не ведаю, для чаго. Лукашенко правёў нараду з навукоўцамі і навучыў іх. Нешта пра батарэю, як у Маска, нічога не чуваць. Александр Лукашенко правёў селектар у справе уборачнай і вы будзеце смяяцца. Але з бульбай падобна зноў будуць праблемы. Замаразкі, дажджы. І гэты, як яго, фітафтароз. Няма калі яму за бульбай сачыць, ён уже паслоў інструктуе, як ім трактары у Зімбабве да Нікарагуа прадаваць. І так кожны дзень. То на рэспубліканскай педнарадзе настаўнікаў вучыць, з якога боку да глобуса падыходзіць, то на велазаводзе тэстуе новую сякеру. Ці ўсё ж ровар. З такім вось аб'ёмам працы, загрузкі, ды з такою увагою да кожнай дробязі. А тут жа яшчэ штучны інтэлект трэба ствараць. І памідоры на ноч хаваць. Або не хаваць. Без яго ж не разбяруцца. І, вядома, глядзяць на гэта ўсё жыхары краінаў суседак і мараць. Каб вось бы так у іх, такі ж. Але не, ён такі ў нас адзін. На днях у Польшу ўвайшоў на пасаду новабраны прэзідэнт. Ніякага ж параўнання. Гісторык. Хіба ж ён ведае, з якога боку да каровы падысці? А чаму ён можа навучыць ядравікаў? Ці вось прыедзе ён на іхні тамтэйшы Беларусьфільм? Што ён ім скажа? Ды і не паедзе, мабыць. І таму, вядома, у Беларусі суцэльныя эканамічныя поспехі, дасягнення, а ў Польшы ўсё кепска. Інфляцыя, падаткі растуць, сацыяльнае падтрыманне падае. Прынамсі, менавіта пра гэта паведамляюць дзіўныя плакаты на мяжы каля крамаў дуці-фры з беларускага боку. Дарагія сябры, сёння ў нас спецвыпуск. Мы будзем параўноўваць беларускія поспехі і польскія няўдачы. Таму запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся як мага ямчэй. Гэта атмасфера, і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Такім чынам, як бы нам параўнаць дасягненні дзвюх краінаў? Можа быць, нам дапаможа цана бульбачкі ці гамбургера, памер пенсіі, ці якасць медычнага абслугоўвання, ці цана бензіну і камуналкі. Паважаныя гледачы, гэта вельмі важна, але гэта ўсё вынікі. Гэта другасна. Ёсць найважнейшы галоўны паказнік. Гэта памер створанай у эканоміцы каштоўнасці. Чым бы вы ні займаліся, вырошчваеце кукурузу, збіраеце самакаты альбо пішаце праграмы, вы ствараеце каштоўнасць. Яна вымяраецца ў грошах і адлюстроўваецца ў найважнейшым агульным паказніку – памер валавага ўнутранага прадукта. Скарочана ВУП. Ён вымяраецца ў доларах. Вось так атрымалася, прабачце, не ў рублях. І ўжо потым, вось з гэтага памеру эканомікі частка ідзе на заробкі. Частка дастаецца прадпрыемствам, а частку выдаткоўвае сама дзяржава і ніякай іншай крыніцы у яе, вядома, няма. Калі не браць у доўг. І на гэты момант у Беларусі ўся эканоміка 76 мільярдаў долараў. У Польшы яна 915 мільярдаў. Розніца ўжо ў 12 разоў. У разыкуш на чалавека у 3 разы. Калі Лукашенко гістарыць і абражае беларусаў, вы кепска працуеце, трэба працаваць у 3 разы лепш. У нас производительность труда в 3 раза ниже, чем в Европейском Союзе. Я могу вам по-народному сказать, непопулярно. Если у нас кто-то боится иностранцев, надо работать за 2. Надо работать хотя бы за 2. Ён мае на ўвазе менавіта гэтую розніцу. Яна ў 3 разы. Але такое параўнанне, на жаль, некарэктнае. І кубак кавы, і кілаграм цукру, і праезд у транспарце каштуюць у розных краінах па-рознаму. Таму навукоўцы, нудныя людзі, прыдумалі такі паправачны каэфіцыент – парытэт пакупніцкай здольнасці. Яны мераюць розніцу ў цэнах і карэктуюць паказнік ВУП, каб ВУПы можна было параўноўваць паміж сабой. Гэтым жа у сусветным маштабе займаецца сэрвіс Намбёў. Праўда, ён гэта робіць на падставе звестак карыстальнікаў. Вынік Намбёў – цэны прыкладна на 40% вышэйшы. У Польшы, вядома, даражэй. Паводле парытэту пакупніцкай здольнасці розніца прыкметна вышэйшая. І мне гэта падаецца спрэчным. Але даверымся навукоўцам. І з улікам парытэту
ВУП на человека у Польши 45 тысяч, у Беларуси 28 тысяч. Разрыв больше за 60%. І яшчэ адно, першым паказаць вам самы цікавы графік. Усё мераецца ў доларах, але долар таксама таннее, правда? І вось гэтыя ж самыя непрыемныя эканамісты пастанавілі, што каб карэктна лічыць хуткасць росту, трэба ўлічваць гэтую доларавую інфляцыю. І таму лічаць у доларах, але ў доларах 21 года, карэктуючы паказнікі іншых гадоў на інфляцыю. Вось цяпер і ўсё. І можна зірнуць на графік росту эканомік да фактычна з самага пачатку, з набыцця незалежнасці, што Польшай, што Беларусю. Палюбуйцеся. Яшчэ раз, гэта найважнейшы паказнік памер ВУП на чалавека з улікам цэнаў і ў стабільных доларах. Што вы бачыце, дарагія маі гледачы? Ну, па-першае, што стартавалі мы фактычна з аднолькавых пазіцыяў, каля 12,5 тысячаў на чалавека. І от суд, у 91 годзе на фоне шокавай тэрапіі ў Польшы і ў Савецкім Саюзе, які яшчэ не разваліўся, з эканомікай у Беларусі было лепш, чым у Польшы. І сцвярджаць, што ў Польшы былі першапачатковыя нейкія камфортнейшыя ўмовы, няма ніякіх падставаў. Мы былі ў абсалютна роўным становішчы. А далей мы пайшлі двума вельмі рознымі шляхамі. Польша выбрала рэформы самага класічнага, дыстыляванага кшталту, на заходні ўзор. У нас жа ў Беларусі да ўлады прыйшоў папуліст, які паспрабаваў не даць разваліць краіну, паспрабаваў кіраваць на савецкі лад. І далей вы можете ўбачыць 4 гады падзення ў Беларусі. Гэта сапраўды эфект ад развалу СССР. Падзенне эканомікі на 40%. У Польшы ўжо быў актыўны эканамічны рост. І наступны 13 гадоў Беларусь расла, але зусім з іншых прычынаў. Прычыны былі дзве. Дазагрузка савецкіх магутнасцяў, тыя самыя гаспадарчыя сувязі аднаўляліся. І другая, з 99-го года пачалося нафтавае ралі. Пуціну моцна пашанцавала. Наогул невядома, ці быў бы Пуцін, калі б пры Ельцыну нафта была б за 100. А калі б такая цана за бочку была ў Гарбачова, дык і перабудовы б ніякай не было. І Савецкі Саюз бы не разваліўся. На графіцы вы можете ўбачыць, як вагаліся цэны. І тут яны таксама скарэктаваныя на доларавую інфляцыю, каб было зручней. Перыяд нулявых гадоў быў самым паспяховым у эканоміцы і ў Беларусі, і ў Расіі. Але менавіта з такой простай прычыны. Яны пампавалі нафту, прадавалі яе дорага на захад і там нешта куплялі. І ў тым ліку куплялі і ў Беларусі. А потым сусветная эканоміка моцна закашлялася ў 2008, але Польша, унікальная краіна ў Еўропе, фактычна гэтага не заўважыла. А вось у Беларусь прыйшла беда. Прыйшла ўжо ў 2011. Мы пачалі адставаць, а ў 2014 усталі. Усё. Давайте павялічым графік. Гэта выглядае вось так. За апошнія 10 гадоў эканоміка Польшы ўжо з улікам розніцы ў цэнах вырасла на 50%. У 1,5 разу паводле гэтага паказніка. А што Беларусь? Мы стаім на месцы. Усяго 9,3% за 10 гадоў. Менш за 1% у год. Гэта нічога. І якая прычына? Чыннік там, у самым пачатку 90-х, у зробленым выбары, у самой эканамічнай ды і палітычнай грамадскай мадэлі. І тут можна бясконца лётаць на верталёце над палямі ці вучыць даярак, як даіць кароў. Гэта не ўплывае на вынік. Но давайте зірнем уважліва. Вось ёсць завод МАЗ. Гэта дзесяцігоддзямі стагнацыйнае прадпрыемства, якое зжэрла ніяк не менш за мільярд бюджэтных грошай у доларах. І ў яго, добра, аўтобус увесь час гараць, але ў яго вытворчай тэхнікі падае. У мінулым годзе было крыху больш за 10 тысяч адзінак. У сярэдзіне нулявых было каля 25. Гэта стагнацыйнае прадпрыемства, што жарэ вашыя грошы. А побач у Польшы працуе завод нямецкага канцэрну МАН. Дакладней, 2 вытворчыя пляцоўкі у Непаламіцах і ў Кракаве. І выпусцілі яны летась больш за 60 тысяч грузавікоў. А цяпер удумайцеся,
Гэта вытворчасць забяспечвае 5000 працоўных месцаў, а на МАЗе 14 тысяч працаўнікоў. Пры выпуску аўтамабіляў у 5 разоў меней. МАН – гэта цалкам прыватныя замежныя інвестыцыі для Польшы. Яму не патрэбныя бюджэтныя ўліванні ды ільготныя крэдыты. Як не патрэбныя бюджэтныя ўліванні і ў авіяцыйны сектар Польшы, дзе заняты больш за 35 тысяч працаўнікоў. 190 кампаніяў, аб'ём выпуску прыкметна большы за мільярд еўраў на год. І ўласныя самалёты, і верталёты, і дэталі для Airbus'у, Боїнгу, Embraer'у і Lockheed Martin. Ды вось «Вядзьмар». Вы ж глядзелі серыял. Кажуць, толькі першы сезон добры, а далей. А можа, гульню гулялі? Вы ведаеце, што гэта польскі прадукт паводле кнігі польскага пісьменніка-фантаста Анджэя Сапкоўскага. Развіццём франшызы займаецца кампанія CD Projekt Red. На яе працуюць 1600 чалавек ва ўсім свеце. Яна ацэньваецца амаль на 6 мільярдаў еўра. А вось так выглядае яе штаб-кватэра ў Варшаве. І вось у мяне пытанне. Як так атрымалася, што пры сталай увазе Лукашэнкі да развіцця парку высокіх тэхналогіяў, пры тым, што ён іх левай цыцкай выкарміў, гэта цытата, усе паспяховыя беларускія праекты збеглі з Беларусі. Танчыкі, Флоу і гэтак далей. Не засталося ніводнага. І ўсе кампаніі ПВТ каштуюць танней за адну студыю CD Projekt Red. А гэта ж зусім не найбуйнейшае. Найбуйнейшая Асека Пола. У яе выручка ў год большая за 4 мільярды еўраў і штат на 33 тысячы працаўнікоў. Адная гэтая кампанія большая за ўвесь ПВТ. І яна нікуды не збіраецца пераязджаць. У чым прычына? Можа быць у тым, што любы працаўнік гэтай кампаніі можа выйсці на дэманстрацыю, каб падтрымаць любую палітычную партыю. І яму за гэта нічога не будзе. Можа, гэта неяк звязана з эканомікай. Або вось, сетка-бедронка, багоўка на нашай мове. Гэта такі мясцовы еўраопт. Амаль. І зноў яна належыць замежнікам. Не амерыканцам, не адгадаеце. Партугальцам. Жах які, пагадзіцеся. Засілле заходняга капіталу. Сетка ў разы большая за наш еўраопт. 84 тысячы працаўнікоў супраць 32 у еўраопце. Выручка таксама больша. 3800 крамаў фармату супермаркету. Але доля польскіх тавараў 90%. Яшчэ раз, проста ўдумайцеся. У Беларусі надаецца асаблівая ўвага гэтаму пытанню. Прымаюцца ўказы і пастановы, інвестуюцца бюджэтныя сродкі, і ўсё на жорсткім кантролі. І доля айчынных тавараў каля 55%. А тут аніякай увагі з боку кіраўніцтва. Адкрыта скажам, прэзідэнт абыякава ставіцца да гэтага найважнейшага пытання. Як жа так, грамадзяне? У мяне вядома, ёсць адказ. І іх шмат. Мы падрабязна пагаворым пра гэта ў наступным выпуску. Як зрабіць так, каб краіна была прывабнаю для інвестыцыяў? Не для дзіўных інвестараў з Ірану або М'янмы, а для нармальных сусветных кампаній. Як зрабіць, каб валюта не дэвальвавалася? Курс злотага ўжо 25 гадоў каля 4 адносна долара. Наш рубель за гэты час абясцэніўся ў 15 тысяч разоў. І як зрабіць, каб на дэпазітных рахунках грамадзянаў ляжала 16 тысяч долараў у разліку на чалавека, а не 700, як у Беларусі. Так, ёсць яшчэ грошы пад падушкай. І ёсць нават ацэнкі, што беларусы настолькі не давяраюць банкам, што трымаюць у дому 15 мільярдаў долараў. Але нават з улікам гэтага розніца ў ашаджэннях у 8 разоў. І пры гэтым у Польшы няма алігархаў. Узровень размеркавання даходаў каэфіцыент Джыні вельмі падобны да беларускага. Пра ўсё гэта у працяг тэмы праз тыдзень. Я абавязкова раскрою вам, шаноўныя гледачы, усе сакрэты. Абавязкова раскажу. Будзе очень інтарэсна. А пакуль дазвольце павіншаваць вас з 9 жніўня. З гэтай трагічнай і светлай даты. З днём, калі 5 гадоў таму беларусы выбралі перамены. Выбралі свабоду.
Так, мы не здолелі абараніць наш выбар. Але цяпер мы сапраўды ведаем, што мы ёсць. Мы беларусы, грамадства, якое здольнае само вырашаць, як жыць, якому не патрэбны павадыр. Мы не рабы. А яшчэ мы даведаліся, што ў нашай краіны, нашай радзімы зусім іншае аблічча. Не вось гэтая вечна перакошаная, незадаволеная, балючая морда. Не, Беларусь прыгожая, добрая, вясёлая і вельмі творчая. Мы даведаліся пра гэта тым летам. Мы пазналі адзін аднаго. Ніколі пра гэта не забывайце. Мы ёсць. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз 2 тыдні. Лета.